вельмі прыемна, што знайшлі час, каб перад святочным час яшчэ трываючага адвенту, каб сустрэцца разам і падзяліцца сваімі думкамі. З майго боку таксама гэта магчымасць, каб прадставіць жыццё нашай дыяцэзіі, ну і майго фактычна ўжо хутка першага году на вось гэтай пасадзе біскупа Віцебскай дыяцэзіі. Ну, што можна сказаць пра гэты перыяд, які перажыў разам з дыяцэзіяй. Я думаю, гэта быў вельмі напружаны час вельмі багаты ў розныя падзеі. І на пачатку трэба было зазначыць, што якраз гэты год, 2014, быў годам 15 год існавання нашай дыяцэзіі. Ну і вось гэта тая падзея, скажем, якая ўжо сведчыць аб тым, што пэўны перыяд быў перажыты, перыяд таксама вельмі напружаны і важны, бо гэта быў перыяд арганізацыі нашай дыяцэзіі, утварэння гэтай структуры. Асабліва гэта датычылася, вядома, той усходняй часткі Віцебскай вобласці, Віцебскай дыяцэзіі, дзе касцёл найбольш перажыў свой час зруйнавання, і за гэты перыяд 15 год таксама можна заўважыць перыяд паўстання, найбольшага развіцця касцёла у гэтай частцы нашай дыяцэзіі. Шмат было у гэты перыяд святкаванняў юбілею. За гэты год у некалькі парафіях абыходзіўся юбілей, што трэба зазначыць 100 альбо 10 год існавання касцёлаў ці парафіяў. Это так, як напрыклад, у Парафіянаве, дзе абыходзілася 100 год святкавання парафіі, 100 год у Відзеўскім касцеле. І таксама юбілей ўжо больш паважны, гэта юбілей 500-годдзя, ну, гэта ўжо існаванне Мосара самога як мястэчка, 600 год існавання Глыбокага, дзе таксама мне даводзілася браць у гэтым удзел. Таксама у гэтым годзе касцёл у нас на Беларусі адзначаў 100 год з нараджэння ксяндза кардынала Казіміра Сівонтка. І гэта святкаванне адбывалася і таксама, між іншым, у нашай дыяцэзіі праз малітву, дзякавалі Богу за гэтую асобу, знакавую для касцёла на Беларусі. І гэты перыяд для мяне асабіста быў часам шматлікіх таксама паездак. Што хацелася асабліва адзначыць, мне пашчасціла ў гэтым годзе сустрэцца з святым айцом папам Францішкай. Гэта адбылося ў рамках сустрэчы маладых біскупаў, якая адбывалася ў верасні гэтага года ў Рыме. Думаю, незабыўныя уражанні ад сустрэчы з гэтым чалавекам, які ўжо таксама узгадваў пра гэта. Такі цёплы прыём, такое ўражанне, што ведаеш гэтага чалавека ўжо амаль усё сваё жыццё, сустрэў яго ўпершыню. Ну і, вядома, гэта была таксама праца па далейшым фармаванні структуры касцёла ў Віцебскай дыяцэзіі. Было шмат вырашана арганізацыйных пытанняў, утвораныя пэўныя структуры. Узнікла эканамічная рада ў нашай дыяцэзіі, была сфармавана таксама новая рада кансультораў, святарская рада, якія павінны дапамагаць біскупу ў кіраванні дыяцэзіяй. І шмат іншых таксама пытанняў, пытанняў персанальных, звязаных з пераносам святароў у парафіях. І вось такім чынам гэты год ўжо набліжаецца да заканчэння майго біскупскага служэння тут у гэтай дыяцэзіі. І вядома, што на Новы год таксама ўжо плануецца пэўныя мерапрыемствы, звязаныя з далейшым, скажем так, з далейшай арганізацыяй
передусім душпастарської праці у дієцезії. Для мяне асабіста яшчэ планую больш грунтоўна правесці візітацыю, скажем так, можа яшчэ не заўсёды фармальную візітацыю парафій, каб даведацца аб існуючай, больш дакладна існуючай сітуацыі на месцах, як кажуць, у тых ці іншых парафіяльных супольнасцях. Вось, ну і гэтаму планую прысвяціць гэты наступны год такім сустрэчам больш на месцах са святарамі у іх парафіяльных парафіях на месцы, каб больш дакладна ведаць, як выглядае сітуацыя дыяцэзіі у рэчаіснасці на гэты момант, на гэты час. Ну вось гэта так, як выглядае больш-менш сітуацыя, праца біскупа дыяцэзіі на дадзены момант. Ksiądz biskup, a что зараз с нашим księdzом, с biskupом на пенсии? Наколькі интересно знаходиться? Мушу зазначыць, што частых сустрэчаў за гэты перыяд у мяне з яго эксцэленцыяй ксёндзом біскупом Владиславам не было, але часцей, можа, так кантактаваліся з ім праз тэлефон, з нейкіх находаў, ён ці то віншаваў, ці пытаўся пра нейкія моманты жыцця дыяцэзіі. Вось на гэты момант, наколькі ведаю, ён далей адбывае лячэнне па-за межамі Беларусі, хоць часта таксама знаходзіцца і ў нас у краіне. І некалькі разоў меў магчымасць таксама сустрэцца тут у Віцебску. Ну, трэба значыць, што стан здароўя на гэты момант задавальняючы, але тым не менш патрабуе гэтай лекарскай дапамогі. Если говорить о планах, презентация диацезии будет, да, в течение года, как бы встреча с... Визитация это означает, наведывание, просто наведывание святаров. А что еще будет в течение года проходить? Что интересно запомнить? Ну, напевно, будуть відзначені в этом годі найближчий час, так як маєте тут подадений план святкування Божого народження, то що нас чекає у ближайший час. Ось тут буде так само, як бачимо, шмат мероприємств, не тільки тут у Вітебску, але це мероприємства будуть проводитися так само і в нашій дієцезії, іншим таким пунктом ось тих днів так званої християнської культури, яка вже сталася традиційною у нашій дієцезії. Це буде фестиваль колядної пісні, який пройде у Мьорах. І ось тое, што будзе на бліжэйшы час пазней, гэта будуць тыя мерапрыемствы, якія будуць вынікаць ужо з літургічнага календара каталіцкага касцёла і таксама календара нашай дыяцэзіі. Юбілейных такіх датаў на гэты год, як я ўжо згадаў, в гэтым годзе ўжо адзначылі 15 год існавання нашай дыяцэзіі. Ось такіх значных больш падзей не прадугледжваецца. Але гэта будуць тыя бягучыя святкаванні, бягучыя сустрэчы, якія вынікаюць з нашага календара літургічнай нашай дыяцэзіі. Расскажите, пожалуйста, о встрече в Риме в Париже. Интересно просто услышать из первых уст. О чем шла речь? Какое впечатление произвело на вас? Не только теплая встреча. Ясно, як я вже згадав, бо це спілкування з святим Отцом відбулося у рамках інформаційної зустрічі молодих біскупів, які були висвічені у цьому годі. Ось це була вже сама по собі цікава зустріча, бо зустрічі біскупи майже з усього світу. Було більше за 200 чоловік. Ось тому це був такий цікавий досвід костьола, повсюдного костьола во всім світі. Ось була можливість довідатися, як виглядає життя духовне, життя у різних країнах. Ось. Ну і те, що дотичиться непосередньо споткання зі Святим Отцом, вона була
вельмі каротка і не было магчымасці, каб ён больш прысвяціў часу просто на такую вялікую колькасць. Ось, і таму такой магчымасці даўжэйшы час пабыць, паразмаўляць з гэтым айцом не прадстаўлялася магчымым на гэты раз. Ось, але спадзяюся, што такая магчымасць яшчэ будзе ў будучым. Біскупа, ці чакаецца ў наступным годзе кансекрацыя ці рэкансекрацыя нечых святынь? Можа, Антонія? У планах гэта ёсць, і цяжка зараз сказаць пра нейкую дакладную дату, бо зразумела, што ўсе пытанні звязаныя з рамонтам, будовай новых святынь, я думаю, звязаны яшчэ і з фінансавым бокам, это будзе, скажем так, магчыма. Але як толькі, скажем так, гэтая праца, асабліва тое, што датычыцца зараз гэта рэлігійны цэнтр Святого Антонія по вуліцы Гагаріна, то толькі будуць гэтыя працы ўжо завершаныя, то, напэўна, тады будзе вызначаная дата яго пасвячэння гэтага касцёла. Ну, тое, што датычыцца планаў, у паставах ідзе праца па арганізацыі новай парафіі, зараз дакументы знаходзяцца на разгледжанні ў Віцебскім аблвыканкаме. Ось, і таму гэта яшчэ адна такая, скажем так, справа на перспектыву тварэння новай парафіі, але таксама ў будучым пабудовы святыні. Ось, але тут таксама пра нейкія тэрміны яшчэ мне цяжка казаць. Агульна трэба зазначыць, што па дыяцэзіі, калі ідзе мова пра адбудовы святыні, іх рамонты, агульная, асноўная маса, скажем так, гэтай працы, яна ўжо праведзена. Вядома, што яшчэ застаюцца тыя моманты, якія звязаны з рамонтам, дзесьці даканчэнне рамонту святыняў. Але тых, скажем так, ужо глобальных таких будоў уже на будучае пакуль што не плануецца. Трэба завяршыць тыя справы, якія яшчэ з утопу, якія яшчэ працягваюцца. Але сваю асабістую увагу хочу перакласці ўжо больш на душпастарскі аспект, на працу па, скажем так, духовным кіраўніцтве, духовным развіцці, цяпер ужо больш паглыбленым развіцці нашай дыяцэзіі, духовным узросце. Ваша Экселленція, ось год ви як біскуп, так? І чисто по-чоловічі, ці тяжкий був цей год для вас як чоловіка у порівнянні, скажімо, ось з працею звичайного цензата, Напевно, кожної зміни яны ўжо складаюць нейкія узносіць нейкую навізну, што ўжо вымагае ад чалавека нейкай пэўнай такой канцэнтрацыі сілаў як духоўных, так і фізічных. Ну а калі гэта датычыцца яшчэ і прыняць на сябе абавязкаў кіравання такой вялікай структуры, якой ёсць дыяцэзія, думаю, што гэта яшчэ больш павялічвае вымаганні і высілак таксама. І я думаю, гэта быў час вельмі напружанай працы. Перадусім такога духоўнага яшчэ асваення з гэтай новым сваім становішчам, згоды дзесьці ўнутранай такой на тое, што адбылося. І ўсё гэта, я думаю, вымагала такога напружання чалавека. Но я трэба зазначыць, што ўжо паволі чалавек неяк асваивается уже з гэтым сваім новым становішчам. Католицкий вестник писал про ремонт у костёле Святой Барбары. У якім стані ввогуле знаходзіцца касцёл і што далей там будзе рабіцца? І ці праўда, што это палякі грошы выдзялялі на ремонт? Так, то, што датычыцца касцёла Святой Барбары, это якраз адзін з тых прыкладаў
того аднаўлення святыню, якое адбылося якраз і за гэты мінулы год. Вельмі прыгожа зараз выглядае інтэр'ер касцёла, з тым, што яшчэ вядуцца працы па рэстаўрацыі, кансервацыі, можна это так назваць, знешніх фасадаў будынку. Это правда, што сродкі на гэтую рэстаўрацыю выдзеліла Міністэрства культуры Польшчы па дамоўленасці з нашай дзяржавай, з касцёлам, і яны дапамагаюць у гэтай працы, таксама рэстаўратары, якія працуюць па аднове касцёла, таксама з замежжа. І яшчэ этой працы вядуцца, бо яшчэ досыць вялікая частка касцёла павінна быць рэстаўраваная. Ну, але касцёл бачым, што прыгожа выглядае ўжо зроблена падсветка касцёла, аднаўлялі свой выгляд. Не припинялася праца сайту католического вестника. Может, питание больше до Виктора. Что это за злоумышленники? Или это была хакерская атака? И что это было? Muszę przyznać, что сайт Catholic News By переживал в этой атаке не раз уже. Сайт был атакован, и поспробовали его взломать, и то есть были пошкоджені. Jeszcze в этот час удавалося його обновить и забезпечить належним чином. А пошня эта ситуация для меня, для редактора, была вельми складана и дивна, потому что мы працевали, наш программист працевал, и до конца обновить працу сайта было вельми складана, потому что немагчыма было на ім працаваць, ён быў цалкам знішчаны. Я не ведаю, адкуль гэта. Наш программист меня однажды спытаўся, кому вы перайшлі дорогу, што на вас такія атакі ідуць. Я не ведаю, мы нікому, здаецца, не пераходзілі дорогу, тому што адзінай мэтай, для якой існуе сайт, это абвяшчэнне Евангелия. Спазнаванне і расказанне пра касцёл, пра Хрыста. Аднак злаўмыснікі, конечно, там шукалі. Мы просто коллегиально приняли решение, что треба грунтовно просто переманить сам сайт, его будівництво, інший руховик взяли. И вот таким чином уже запрацовала новая версия, запрацовала, доступная. Мы в новой версии больше ставим натиск на працу с видеоконтентом, с аудиоконтентом, потому что сегодняшний глядач больше не любит читать, больше любит глядеть, в тем лику и новины с костела. Можно тогда еще? Якось костел ставится до, скажем, такого гаряченького тренду, як білоруські вишиванки, які зараз виходять у моду. Якби орнамент, да, поганські штучки, але пригожа, національно, по-білоруську. Такі більш... Це питання біскупа? Мусить до біскупа. Як ставіцца касцёл? Ведаем, што увогуле касцёл у нашай краіне это той інстытут, які вельмі клапатліва адносіцца да культуры нашай краіны, да яе традыцый. І думаю, што вышыванкі это адна з частак нашай культуры, самобытности, скажем так, самосвядомости нашей краіны. Тому, тяжко тут зауважить некие духовные, скажем так, аспекты в этом тренде. Але я думаю, что это, калі гэта сприяе умацаванню такой свядомасці таго, кім мы ёсць, у якой краіне мы жывем. Гэта частка нашай культуры, якую мы, прынамсі, такім чынам пачынаем шанаваць. Думаю, што гэта вельмі добрая справа. Бо тое, чаго нам, на жаль, вельмі часта не хапае, гэта цаніць сваю самабытнасць, цаніць сваю культуру, цаніць сапраўды тыя шматлікія каштоўнасці і дары, якімі у гэтую краіну, гэтых людзей надзелі Бог. Тому это вельмі добра, што мы ўсё ж такі да сваёй традыцыі, да сваёй культуры вяртаемся. А ці кіраўнік дыяцэзіі будзе азначаць прышагаджанне вігілі, такое, які касцёле праблема?
Ну, напевно, як і ви питали б керівнику ДЦЖ означати те свято, дільничати так само у літургії, у катедральному костелі, тут у парафії Єсуса Милосердного. Ось, до речі, на тих картах маємо тут розклад набоженства, які будуть відбуватися у парафіях Вітебської, Вітебська. Ось. І що дотичиться катедрального костелу, то вігілія, святкування, початок святкування Божого народження буде відбуватися о 10 годині. Ось. І у свята, вже 25 снежня, я вважаю, що буде о 11 годині і о 18 годині вечора. Ну, біскуп, напевно, буде удільничати о 11 годині. Ну, і можна подати тоді так само ту інформацію відносно тих набоженств, бо, напевно, буде можливість десь взяти, скажімо так, зняти такий репортаж, або навідати це набоженство по костелах. Там є 4 парафії на той момент у Вітебську. Святой Барбари, ну, то є наш основний костел, який відбудеться о 11 годині у вечори. А у свято Святая Мша о 9 годині, по 11, 12 і о 18 годині увечері. У Святого Духа по вулиці Чкалова вигилия у 24:00. Тут такая традиция в католическом костеле, что как раз о полночи отзначается это, отбывается эта литургия. И у свята о 9 годині і о половині 11. И у Святого Антония по вулиці Гагарина о полночи 24:00 відбудеться вігілійна святая литургия. И у свята о 12 годині. Ось тому, будь ласка, запрошуємо на этой литургії у наших костелах. Так, будь ласка, може ще які? Ваша Эксцелленция, скажите, пожалуйста, какие основные проблемы зараз стоять перед католицким костелом у різних масштабах в Оглі, в Білорусі і у світі? Проблемой огульной, певно, костела як у світі, так і так само в нашій країні, это здійснить у сучасному світі, нелегкому світі, то задання, яке на костелу склав від самого початку сам Ісус Христос. Донести Божие Слово, Євангелію, добру вістку до кожного чоловіка. І ми з вами живемо в тому світі, який сьогодні, на жаль, не сприяє, хоч костелу, зрештою, ніколи не було легко це вчинити. Але сьогодні особливим чином костел зустрічає ці перешкоди. І це бачимо, бо тяжко сьогодні, наприклад, видимо, які великі проблеми, наприклад, існує з сім'єю, з проблемами так само, як навіть в цій супольності, дать можливість людям жити з Богом, тоді, коли ця сім'я, наприклад, переживає кризис, ось цій темі, як відомо, був присвячений ось недавно синод, який відбувався у Римі. З цього виникає пізніше та проблема, яка сьогодні, на жаль, огульно зауважається у костелі, це проблема покликання, да, святарського, монашського життя. По моєго міркування, ось ці дві проблеми, вони, чесно, між собою зв'язані. Бо коли починають рушитися устої сім'ї, коли ця сім'я не ґрунтується на тих принципах, які закладені в інститут був від самого початку Богом, то, відомо, це пізніше не сприяє і этой Божьей службе, не сприяє ожиданию человека присвятить себе служению Богу і чоловіку. Ось, ну і шматлікі, скажімо так, перешкоди, які сьогодні бачимо в світі, переслід костюла, який відбувається у шматліких країнах, переслід за визнання Ісуса Христа. Тобто, з чим костюлу сьогодні приходиться у світі змагатися, так само бідність у шматліких країнах, да, яким
праблема, якой касцёл таксама імкнецца зарадзіць, нейкім чынам заахвочваючы людзей да адкрытасці на патрэбы іншага чалавека. І ведаем, у гэтым накірунку таксама шмат высілку прыкладае святы Отец Папа Францішак, і няспынна заахвочвае людзей да таго, каб быць адкрытым і дзяліцца тым добром, якога ёсць шмат у свеце. Ведаем, гэты падзел, вельмі недарэчны на вельмі багатых і вельмі бедных, там, дзе з аднаго боку ёсць зашмат гэтага добра, якое сканцэнтравана ў руках нешмат такіх людзей, ёсць праблемы, якія вынікаюць нават ад пераядання, агульная не праблема, як пахудзець. Часто нават для жанчын, а з іншага боку ёсць краіны, дзе людзі проста мараць аб тым, каб мець нешта на сваім столе, каб мець прынамсі нейкі кавалак хлеба сабе на штодзень. Таму касцёл імкнецца сёння ў свеце нейкім чынам гэтую праблему вырашыць, дапамагчы прынамсі ў гэтым, захвочваючы людзей, тых людзей, да якіх належыць сёння ўлада, каб нейкім чынам гэтую праблему ўсё ж такі вырашыць на карысць патрабуючага чалавека. Дякую.